На пятым радку пераможца двух мінулых тыдняў Дмітрый Лебедзеў, які замкнуў прадуктыўнае ўзаемадзеянне партнёраў па клубе Крумкачы. Чацвёрты радок за форвардам дзяржынскага арсенала Артёмом Кейко, які да міліметра разлічыў свае дзеі, каб прынесці паплечнікам вікторыю над хімікам. Пазіцыя нумар 3 у Дзяніса Трапашкі з Нафтана, які выйшаў на замену, каб голам прыгажуном адкрыць лік сваім трапным стрэлам за клуб у сезоне 2020. Другое месца аддамо Дзянісу Кавалевічу з Пінска, што ўпрыгожыў тур стрэлам ідэальным па моцы і дакладнасці. Нарэшце пераможцам тыдня становіцца Ян Сянкевіч з Ліды са стрэлам, якому пазайздросціў форвард любога еўрапейскага першынства.